Калі свісталі над табою кулі і побач разрываўся ўжо снарад, святыя словы, родная матуля, ты ўспомніў у апошні міг, салдат. Твая старая змораная маці за кроснамі сядзіць у цёмнай хаце, і нітку яна ўсё прадзе, прадзе, нібы размову тайную вядзе. Пра роднага сыночка ўспамінае, няхай жа яму Божа памагае, і нітка тая раптам разрываецца, і сэрца маці ў роспачы сціскаецца. І яна хапае нітку тую, звязвае, а прадчуванне нешта ёй падказвае. І бачыць, як ляжыць яе сынок скрываўлены, адзін у полі, помачы пазбаўлены. І маці ўжо да сына парываецца, у птушку гамаюн ператвараецца, каля сынка на поле опускаецца, вачэй змярцвелых цёплым кранаецца. І сын адкрыў скрываўленыя вочы, вярнуўшыся ў жыццё з адвечнай ночы, рукамі, нібы крыллям узмахнуў і разам з маці ў неба сігануў. Гісторыя на гэтым не канчаецца, бо часта птушкі ў небе тут з'яўляюцца. Крычаць, нібы галосяць аб загінуўшых, на поле бою гэты свет пакінуўшы.